У эфіры рацыя, што будзе ў Беларусі, сутнасць падзей, якія адбываюцца. Наш госць, беларусацэнтрычны аналітык Сергей Бульба. Вітаю. Дзень добры, вітаю. Рацыя. Магчыма, ты бачыў матэрыялы на нашых праектах «Рацыя» і «Пара». Аналітыка Адарна Віедла, ну это такі вось прабеларускі аналітык з Эстоніі. Так чалавек увогуле ў палітыцы дасведчаны, ведае паддывановыя гульні у ЗША, у Расіі, таксама ва Ўкраіне, у Беларусі. Ну, рэальны эксперт. І значыцца, галоўныя наратывы з гэтага інтэрв'ю, значыцца, што Расія не здольная захапіць сур'ёзныя тэрыторыі, нічога ўжо Крэмль такога маштабнага нам не пакажа. Ёсць адпаведная інфармацыя ад выведак, не трэба баяцца вайны, там нападаў на Балтыю з Беларусі і гэтак далей. Другое, што самае цікавае, план Крэмля па Беларусі, што ёсць стратэгія замяніць Лукашэнку на легітымнага лідара, там рэальна папулярную асобу, кшталту Сергея Румаса. І ўжо поўным ходам вядзецца дыскрэдытацыя Лукашэнкі, ну і лёс ягоны прыкладна, як у Януковіча, вывезуць яго з Беларусі верталётам, самалётам, ужо не ведаю, у Расію. І ўсё это адбудзецца вось прыкладна пад наступныя прэзідэнцкія выбары. Мы зможам дадому вярнуцца, все будзе нармальна. Ну і трэці момант, што і Пуціна ненадоўга засталося, распаду Расіі не будзе, але Расія будзе мяняцца ў лепшы бок, будзем жыць, дадому вернемся. Што ты пра ўсё пра гэта думаеш? Я вельмі паважаю эстонцаў. Пры канчэнні Савецкага Саюзу якраз эстонцы, я запомніў на ўсё жыццё іхнюю эту думку. Мы слабыя, таму значыць мы мусім быць хітрымі. Вот разумееце, нам беларусам навучыцца вот этому. Рэальна усведамляць, якая сіла за намі стаіць, часам прызнацца, дзе мы слабыя, дзе няма ў нас пэўнага патэнцыялу. І пры гэтым разумець адпаведна з нашага патэнцыялу, разумець, якім чынам, як нам дзейнічаць. Так вот, мы менавіта, разумееш, мы мусім быць хітрыя, разумныя і хітрыя. Да. Тое, што нагаварыў паважаны пан эстонец, яно, канешне, цікава, але ж, па-перш за ўсё, тэзіс наконт таго, што будзе законна абраная ўлада, там Румас, якога там народ падтрымлівае. Я згодны тое, што Румаса, канешне, больш падтрымае народу, чым, напрыклад, Карпенкова. Ну так, і БЧБ, і лібералізацыя, все будзе, все прыгожа. Але ж чамусьці Карпенкова якраз рыхтуецца да таго, што да транзіту ўлады. Ну няўжо? Ведомства Церцеля рыхтуецца, прыватызуючы Беларусь ужо 1,5 гады, расстаўляючы ва ўсіх суб'ектах гаспадарання больш ці не менш вартых увагі сваіх прадстаўнікоў ад КДБ, цяперашніх ці былых, менавіта на ўзроўні намеснікаў дырэкцыі. Хто ў нас збіраецца прыватызоўваць Беларусь, а? Вот, по-моему, хто заўгодна, акрамя таго, што ты думаеш, так будзе такая каманда, па-перш за ўсё, мы памятаем, што ў Маскве некалькі вежаў, што яна не адна вежа Крамля. Тым больш, калі зараз пачнуць падзеі разгортвацца больш-менш цікавым чынам, то нас тут адтуль будуць чакаць увогуле неспадзянкі. І пры гэтым прагназаваць тое, што Масква стане белай, пушыстай, хорошай, да не стане. Хоть там это Владимирович ці Васильевич это закопают 3 разы на бис, откопают изноўку, закопают, все равно Россия не поменяется, разумеете. Россия на сегодняшний день это хворый организм менавіта на свою імперскасць, она без яе не зможа жыць ніколі, разумеете. І ўся цяперашняя змаганне, уся цяперашняя вайна паміж Украінай і Расіяй, яна экзістэнцыяльная. Русь мусіць быць адна, вот у чым сэнс. И это разумее и Путин, и это разумеют адекватные люди внутри Украины, якія, скажем, полная рашучасці змагацца менавіта до конца. Яны, я днями говорю якраз с офицерами украинскими, они упэўнены, что Украина якраз стане для России, як Афганистан для Советского Союза. Яны все-таки верят, что Россия лясне развалится на кучу этих мелких кавалков. И в принципе, тады свет, по-моему, зможа уздыхнуть спокойно. До таго, што вяртаючыся до таго, што сказаў паважаны шаноўны спадар з Эстоніі, яно цікавая такая верагоднасць, але ж мне падаецца, яна мала рэалізуемай і мала перспектыўнай, дарэчы.
Сергею, я таксама не веру, скажу шчыра, ў тое, што Крэмль тут будзе лібералізацыю ў Беларусі праводзіць. Но я хачу пра іншае трошкі спытацца. Слухай, ну ты сказаў, высунуў гіпотэзу, што Карпенкова там ці Церцеля рыхтуюць да транзіту, што хтосьці з іх будзе Беларусю кіраваць. Адкуль такія высновы? Я не сказаў, што Карпенкова рыхтуюць, я сказаў, што Карпенков можа мець такія амбіцыі, ён іх мае. І па ходу, калі ён прызначаны менавіта вот ягоныя гэтыя падраздзяленні, яны створаны для кантролю транзіта, якраз перадачы ўлады ад Лукашэнкі наступнаму, то я не здзіўлюся, калі настане той момант, калі роля сілавікоў з 2020 года значна ўзрасла. Калі мы разумеем, у 2020 годзе перамог не Лукашенко, а перамагла якраз здрада вот этих вот сілавікоў, якія здрадзілі прысядзе свайму народу. І яны ўсё больш адчуваюць тое, што Лукашенко цалкам залежны ад іх. І я не здзіўлюся, глядзі, вот з'яўляецца яшчэ адзін суб'ект Шуневіч, які таксама рыхтуе свой ударны кулак вот на базе этих снайпераў, ён там ужо рыхтуе з этих спаляўнічых з рыбаловамі. Ну. То бок ён для чаго это? Ён таксама зразумеў, што хутка будзе перадзел, і трэба мець сваю невялічкую армію. А як там што пойдзе? Ну, это час пакажа, наколькі Москва тут усё ў кантролі, ці Москве будзе не зусім не да нас. Я таксама згодны з меркаваннем, што сілавікі лукашэнкаўскія рыхтуюцца прыбраць уладу да рук, узяць Беларусь пад поўны кантроль. Напішыце, калі ласка, меркаванне ў каментарах, ці згодныя вы з гэтай тэзай. Рацыя. На што здольная Расія? Вельмі важнае пытанне для нас, таму што ў выпадку агрэсіі Беларусь гэта наканечнік расійскай агрэсіі. Это вайна на нашай тэрыторыі, беды, катастрофы, закрытыя межы, мабілізацыя, заградатрады. Ну, такія рэчы, пра якія сёння стараюцца не думаць беларусы ўнутры краіны, але это абсалютна, па-мойму, відавочныя перспектывы. І ў пуцінскага рэжыму выбару няма. Таму што, калі яны зараз штосьці на эскалацыю не пойдуць, мне здаецца, это пагражае таму, што яны змогуць там уладу ўтрымліваць і гэтак далей. Вось, таму і войска Лукашэнкі могуць у вайну цягнуць, так, упіхнуць. Скарыстаюць жа Беларусь па поўнай. Такі іхны план, так. І я думаю, і ядравыя пагрозы, там, і напад на Балтыю, што все это можа быць. І апошняя інфармацыя пра падобнае сведчыць. Вось законапраект пра тое, што перападзяліць межы ў Балтыйскім моры. Вось гэтыя тэрытарыяльныя воды. То з'явіўся, то знік, ну, планы такія ёсць. Выведкі ЗША і Брытаніі паведамляюць пра тое, што Кітай все накіроўвае зброю ў Расію, будзе падтрымліваць. Я раней не разумеў гэтых леваліберальных наратываў. Ой, Кітаю важна толькі эканоміка. Канешне, не, это саюзнік іхны ў вайне, это іхны інтарэс, это вельмі-вельмі небяспечная дзяржава. Вось, ну і трэці момант, што клан Шайгу у гэтым Мінабароны расійскім, што іх скінулі, генералаў гэтых арыштоўваюць кожны тыдзень. Дзякуй гэтым генералам, дарэчы, што яны плодзілі карупцыю ў Расіі, малайцы. Ну, зараз кажуць, вот гэты новы міністр абароны, што ён там шчыры чалавек, непадкупны, парадак навядзе. Слухай, ну, маем небяспеку для Беларусі? Маем небяспеку для Беларусі. Вот глядзі, з 2020 года я, напрыклад, з кім кантачыў з афіцэрамі, для іх асноўна, ну, з нармальнымі беларускімі, сярэднестатыстычнымі, што называецца, грамадзянамі РБ, з такімі ж колерам пашпарта, такімі, як у нас з тобой, да, то, ну, ў 2020 годзе яны, конечно, былі такія прыфігевшыя. Но яны явно не чакалі, што беларусы вот так вот здольныя падняцца, што беларусы ў такіх колькасцях могуць выйсці. А спачатку яны прыпалохаліся. Потым эта самая прапаганда пачала накручваць. Я гляджу ўжо пад зіму, ўжо бліжэй да 21-га, яны ўжо іх пераканалі, што яны якраз ёсць абаронцы Беларусі, што это яны менавіта стаялі Беларусь. Што, маўляў, Ціхановскую рыхтавалі для таго, каб прадаць захаду, а вот толькі яны, сілавікі, адстаялі Беларусь, таму яе не прадалі. Мазгі прамылі па поўнай праграме, нават людзям, якія, здавалася б, мелі перспектывы і мысленне. Я кажу, слухайте, а ці заставалася пасля Лукашэнкі що прадаваць? По-моему, все продали і так, і все, што можна было, і не захаду. Ну, але ж тым не менш, як бы так, усе пагадзіліся на тое, што, ну, вот Лукашенко не дапусціў вайны, значыцца, ну, это варта, то хай сядзіць далей, ўсё роўна, як бы так, з другога боку, з боку этой апозіцыі няма ніякага ні лідера сур'ёзнага, няма ніякіх сур'ёзных людзей, таму, маўляў, ну, што зробіш, вот хай Лукашенко будзе далей.
Так вот, на сёння мы будем расплачиваться как раз вот за вот это вот Лукашенкова хай будет далее, разумеете? За 25 годов можно было поднять нацию, сур'ёзную нацию, выбудовать нормальную сур'ёзную державу, ці закласти подмурок для сур'ёзнай, для великой нации. Ничего не зроблено. Ідэалогіі нават і то не створана. Я паўтаруся, на маё разуменне, это вот абмежаванасць свядомасці, калі вот, что называется, хапае фантазіі толькі ўкрасці грошы і падкласці пад сраку і пільнаваць, каб не ўгралі. Все. Няма дзяржаўнікаў, ні адзін Лукашенко, ні старшы, ні младшы, ні сярэдні, ніякі, няма сярод іх дзяржаўнікаў. Вот у чым праблема. Але ж яшчэ большая праблема, што няма дзяржаўнікаў ні сярод Церцеляў, ні сярод Паўлючэнак. Вот якраз КДБ, здавалася б, суацам. Это тыя структуры, якія мусяць прагназаваць развіццё, задаваць, скажем так, шляхі развіцця краіны, задаваць стратэгію, распрацоўваць эту стратэгію, накіроўваць. А што яны робяць? Вот як Лукашенко правильно сказаў, это мышкаванне, да? Крышаванне бізнеса. То бок я, напрыклад, быў вельмі здзіўлены, калі да мяне дайшло, што менавіта КДБ вырашыла, што нам не трэба ніякая нацыянальная ідэя. На халеру вы каму прысягалі? Я разумею, вы наглядзеліся на этих, як сябар мой, это самый полковник милиции гаворыць. Так, дык это, говорит, московские опера приехали по своим бандитским делам. Так вот, белорусская КДБ, по-моему, наглядзелася на вот этих московских оперов по своим бандитским делам и марить про то же самое. Дзяржынскаму прысягалі сталіністам. Да. Яны просто хочуць добра жыць, крышаваць бізнесы, аджымаць бізнесы, мець бізнесы, а не вот за вот тыя грошы, якія ім Лукашенко прапаноўвае, як бы займацца нейкай чарнягай. Значыцца, кватэры за твае мае падаткі, машыны, дачкі там і гэтак далей. І зладзіць дзерабан, калі будзе такая магчымасць. Рацыя. Сяргею, ты зараз сказаў пра КДБ і ўвогуле пра лукашыстаў, што не займаліся дзяржаўным будаўніцтвам, як бы не спрыялі стварэнню нацыі і гэтак далей, все правалілі. Ну, такая праблема ёсць не толькі ў лукашэнкаўцаў, мне здаецца. Зараз перад выбарамі ў каардынацыйную раду вядуцца дэбаты, і такія рэчы ўсплываюць. Шаноўны глядач, я разумею, што выбары ў каардынацыйную раду да гэтага няма інтарэсу, вам усё адно на гэтыя выбары, але ёсць цікавыя дэталі, вельмі важныя для разумення будучыні. Я хачу зараз па гэтым па ўсім прабегчыся, але спачатку, Сергею, ну вось гэты трэці склад каардынацыйнай рады, так? Падаецца, што гэта спроба змяніць сферу ўплыву ў дэмсілах. Ёсць атачэнне Святланы Ціханаўскай, вынікі так сабе, ўплыву няма, і вось будзе такая магчымасць змясціць вось гэтыя цэнтры ўплыву, магчыма, новыя лідары ў дэмсілах з'явяцца. Павел Латушка. Слухай, ну што тут кепска? Перспектыўная справа, не? Слухай, вот давай шчыра. Вот калі падысці, паглядзець у вочы і запытацца, хлопчыкі, чого вы туды лезеце? Вам ёсць што зрабіць для беларускага народа, ці вам ёсць толькі што сказаць, ці ёсць што прадаць? На маё разуменне, ўсё это вельмі падобна на тое, што адбываецца ўнутры Беларусі. Сінія пальчыкі, яны, разумееце, яно, відаць, это распаўсюджваецца это воздушна-капельным. Но таму яно як бы так не мае межаў, відаць, на ўвесь від беларусаў распаўсюдзілася, што там сінімі пальчыкамі зачапіліся, што тут такія ж, якім проста спадабалася, як бы так, ні за што не адказваць. Вот за што рэальна, вот глядзіце, вот яны атрымліваюць грошы ад захада, за што яны адказваюць? Ну не смаглі мы, ну што, ну мы ж стараліся. Як памятаю, як вайна пачалася, Ціханаўская заявляе, мы адкрылі новых 2 антивоенных телеграм-канала. Офигенная допомога, да, и Украине офигенная допомога, офигенная допомога Беларуси, да? Так вот это, разумеется, это уровень свядомости этих людей. Сергею, ну яны тое самае у цябе могуць спытацца, скажуць, а што ты зрабіў і што ты плануеш зрабіць? Я што зрабіў? Ну, я як бы трошку узгадаваў афіцэрскага складу. Я шчыра кажу, што я пераварот рыхтаваў, даруйце, што неўдала, да, пакуль вот тая спроба была неўдалай. Пра якую спробу гаворка? Што это за год? Ну что за год? У 96-м это самое, коли это еще не было мейнстримом, меня просто это КДБ, славное белорусское КДБ, повезло в лес закапывать. И я тогда это от колькости страченной крови пережил клиничную смерть, и все. Вот после этого мы сенсовали, мы зразумели, что у краине под назвой Республика Беларусь уже нема ніяких правил гульні.
Тому що на мене не було заведено навіть ніякої кримінальної справи. От просто так нехто зверху дав команду і повісив. Все. Після ми зрозуміли, що для відновлення конституційного ладу треба діяти менавіта такими ж самими сродками. Да? Мы выгадывали у той час з ротного командира, выгадывали командира бригады. Мы на той час мели своего начальника отдела УМУС, своего начальника отдела КДБ. Адзінае, што не спрацавала, это самае, тады яшчэ Верховный Совет 13-го склікання яшчэ меў легітымнасць. Адзінае, што, конечно, в апошні момант не спрацавала, это тое, што наши доблесныя генералы в апошні момант просто, даруйте, вот штанішкі наклалі. No. А мне, вот, разумеете, я, оглядаючыся назад, озираючыся, я вам скажу только одно, что шкадую, что вот эта субординация, якую у меня заклали, в голову мне запихнули у советской военной вучэльні, я не лез никуда, потому что разумел, так я ж там это вот гвардии старший лейтенант, куды мне там лезть, тут есть вот полковники, генералы, что вот, треба ж вот это чекать команды. На сьогоднішній день я розумію, що весь рей мусить той, хто має дух. Все. Ні погони, ні зорки великі. Це, оказується, нічого не означає. Менавіта, хто дух має. От той мусить вести. Ну, сярод кандыдатаў у каардынацыйную раду, я лічу, ёсць людзі з духам і матывацыяй, так, і з досведам, і якія будуць разумець, як можна ўвогуле дзяржаву будаваць. І мовы замежныя ведаюць, і дыпламатыю ведаюць, і гэтак далей. То бок тут, я лічу, там саміх па сабе хапае годных людзей, паглядзім, як гэтыя выбары пройдуць. Дарэчы, вельмі шмат скандалаў перад гэтымі выбарамі. Самы апошні блок законы правапарадак Азарова, падобна на тое, што вырашылі ўжыць адміністрацыйны рэсурс і зрабілі рассылку там удзельнікам з гэтага чат-бота «Перамога». Я дарую, я не сядзеў у гэтых чат-ботах сам, не складаў на гэта спадзевы, магу там у нейкіх нюансах блытацца. Яшчэ камусьці, там нібыта нейкіх у Беларусі людзей затрымлівалі, а ім прыходзіла эта рассылка, ім зараз канец. Як ты лічыш, это ўвогуле нейкая правакацыя, так? Ці вось так перад выбарамі дыскрэдытаваць Азарова вырашылі як канкурэнта? Які ж Азарова канкурэнт? Я агулам здзіўлены, што пасля таго, як была агучана дастатковая інфармацыя про то, што Азаров, скажем так, знаходзячыся у ведомстве Міністэрства ўнутраных спраў, што ён супрацоўнічаў з ГРУ, таму што, як бы так, па лініі міліцыі ён не мог работаць за мяжой, а якраз па лініі ГРУ, вот яны яго сюды адправілі. Даруйце, мы ж разумныя з вами людзі, мы разумеем, што афіцер такога ўзроўню, як ён, для таго, каб выехаць за мяжу, ён мусіў атрымаць дазволы ад каго на выезд? Мінімум ад міністра, да? Але ж тым не менш, вот ягоны начальнік, дзе вот ён у акадэміі міліцэйскай работаў, той начальнік, як бы так, все нормально у яго ніхто не пакараў нічога. То бок, разумееце, неўжо вот не складаецца 2+2, што это ўсё пазлы адной гульні, а? Азарову пры нагодзе таксама зададзім гэтае пытанне. Праходзіла інфармацыя ў медыях, цяжка это зараз праверыць, там доказы знайсці і гэтак далей. Таму не мае магчымасці зараз адказаць у Азарова. Прадаставім яму такую магчымасць пры першай мажлівасці. Дзякуй табе за меркаванне. Трэці момант, я думаю, увогуле самы важны. Даруй, я пераб'ю, рэпутацыя вельмі важная. Мяне заўсёды прывучалі, асцерагайся старонніх людзей. Мы надта багата маем зараз выпадковых людзей у кіраўніцтве. Такое ўражанне, што іх там спецыяльна сабралі, каб яны і паасобку не вельмі кампетэнтныя, а разам тым больш, разумееш? Не можна вот столькі выпадковых людзей і потым спадзявацца на іх і чакаць, што яны нешта зробяць. Пра выпадковых людзей у дэмсілах канфігурацыя моцна змянілася пасля 2020 года. Я зараз гляджу гэтыя дэбаты перад выбарамі ў каардынацыйную раду. Так у іх асабліва так вот не бралі інтэрв'ю масава, так, і не траплялася это вось мне на вочы, а зараз я слухаю і дзіўлюся часам, так. Яны хочуць у сэрца, скажам так, беларусам патрапіць, спадабацца, я так разумею. Но мяне палохаюць некаторыя наратывы і, напрыклад, пра распад Расіі. Чуць пра гэта не хочуць, вот не адбудзецца і все. Такія вось глобалісты, за мір ва ўсім міры і гэтак далей. Вот у мяне ёсць такая боязь, што вось калі б гіпатэтычна яны трапілі ва ўладу у будучым, калі так гістарычная сітуацыя складзецца, это будзе зноў спакуса сесці на нафтавую іглу РФ, і зноў жа мы паедзем па тых рэйках. Я не бачу ведання гісторыі.
Я ўжо казаў пра веданне мовы, некаторыя 3 словаў па-беларуску не могуць звязаць, так? Адсутнасць стратэгічнага бачання, як будаваць дзяржаву, веданне геапалітыкі. Мяне вельмі гэта хвалюе. Што ты пра падобныя ацэнкі думаеш? А вот эта вот лень, духовная лень, яна прыводзіць вот до таких вот рэчаў. Глядзі, я пражыў, да, вот пасля этой спробы перавароту я яшчэ максімум пакруціўся у наших шыротах недзе вот 2007 мяне тады арыштавалі за гэты выбух пакета з гайкамі на Дзень незалежнасці. Это само ўсё спрабавалі на 10 гадоў пасадзіць. Ну і калі ўдалося ўсё ж таки адтуль выбрацца, таму што прокурор не падпісаў, дзякую ім тады, да, сумленныя людзі, аказваюць, у нас былі яшчэ ў сілавых структурах. Я мусіў з'ехаць і, ў прынцыпе, рэдка бываў у Беларусі, я жыў па ўсім свеце. Это и Индия, и Тибет, и Азия, и Латинская Америка. Так вот, я, разумеешь, мог бы выступать в роли того космополита, потому что я бачил весь свет. Але ж, ну, я паўсюль, но як калісьці мне вельмі спадабалася, это самое, індзеец племени Дакота, вот яго запытываются, які ж ты індзеец, які ж ты Дакота, калі вот ты тут на Тойоте ездишь, и вот у тебе это стрельба вон, на что ён адказвае, слухай, я ў душы не перастаў быць індзейцам Дакота, я просто карыстаю аўтамабіль Тойота. Так вот і я, беларус, літвін, да, які жыве па ўсім свеце, які абсолютно мне это не замінае быць беларусам-літвінам, да. Разумееш? І ваша духовная лень не прикрывайте яе общечалавечнасцю. Вот мяне вельмі здзіўляе па свеце, разумееш, такое ўражанне, интернационалисты это вот такие не вельмі разумные, якія одну мову, вот як у этой мобильном телефоне ему прошивку поставили заводскую, и все. И больше ничего не здольны освоить. А даруйте, это самое, нормальный националист звычайно ведает 2, 3, 4, 5 моваў. Так кто в этом свете, як бы так, ну, больше разумный, и кто для цивилизации больше цікавый? Сергею, я хочу вернуться до этого материала за Арне Виедла. Закранули пытанне иллюстрации в Беларуси. Виедла сказал, что привел приклад Эстонии после развалу Советского Союза, что, кажа, не различивай, что будет нейкая серьезная иллюстрация, будут этих былых амапаўцаў выкликать кудысьці, будут яны расписываться на документе, там, давать гаранты, ну, им забаронят займать там державные посады, будут жить, в принципе, як жылі, все будет нормально, жыццё будет протягиваться. Літаральна стала вядома недавно про тое, што Паліну Шарэнду-Панасюк, якую зацягнулі нават на БТ, там бралі інтэрв'ю, у чарговы раз не выпусцілі з катавальняў лукашэнкаўскіх, накінулі нейкі трэці тэрмін, здзекуюцца з чалавека, забіваюць, пачвары, проста пачвары. І я калі думаю про тое, што все это следчыя, пракуроры, у якіх руки па локаць у крыві, якія маёмасць нашу забіраюць, все гэтыя амапы, сілы спецыяльных аперацый, так, КДБ, про якое ты сёння казаў, што яны пазбегнуць адказнасці, а яны на гэта разлічваюць, я это ведаю дакладна, так? Перафарбуюцца потым як хамелеоны, устрояць дзерабан, паўлазяць і ў медыі, і в органы ўлады. Ну, наша краіна затармозіць яшчэ на 40 гадоў. Маем прыклады іншых краін, дзе падобнае здарылася, так? Ну, мне здаецца, як мінімум, гэтыя людзі павінны быць пазбаўленыя вось гэтай маёмасці за твае мае падаткі, якую яны амаль за бясплатна атрымалі, пазбаўленыя гэтых вайсковых пенсій, ну, зрабіць з імі, як зрабілі са штазі ў Нямецчыне, так, калі все, пенсіі пазабіралі, максімум можаш паштаром працаваць. Ці магчыма такое? Ну, ты ведаеш, мы разумныя людзі, это самае. Мы, калі падыходзіць як дзяржаўнікі нармальныя, то мы разумеем, от глядзі, такая банальная дылема. А настаўнікі ў школах, яны ж увесь час удзельнічаюць у гэтым выбарчым фарсе. І што? Мы вот прыходзім такія смелыя, бярем такую вялізную мятлу, ну і вымятаем усіх на вуліцу, да? А дзе мы настаўнікаў возьмем? Хто вучыць дзяцей будзе? Тое ж самае это і пра юрыстаў, і пра пракуратуру, і пра міліцыю, і пра... Глядзі, ёсць досвед як бы наших суседніх краін, Польшча, Літва, ён розны, Украіна, Грузія. Да, ён абсалютна розны, недзе больш удала. У Грузіі, напрыклад, эксперыменты былі цікавыя, да. І я лічу, што нам на такім жа ўзроўні трэба будзе зрабіць. Але ж я супраць таго, каб было вот такое вот агульнае
скажем так, от усіх офіцерів Міністерства оборони під одну гребенку, що називається, що усіх карать як би так оптом. Ні. Даруй, калі ласка, вось тыя, што там партызанам прастрэльвалі калені. Губазікаўцы ці собраўцы это былі. Што? Вот гэты чалавек всё не згрэбаць яго пад адну гребенку? Менавіта кожны хай адкажа за тое, што ён рабіў сам персанальна. Таму што я дагэтуль ведаю, напрыклад, у Міністэрстве абароны кучу нармальных афіцераў. Ну, нормальных сярэднестатыстычных вот таких вот грамадзян Беларусі, якія, давайте шчыра, не рыба, не мяса, але ж, нармальныя беларусы, якія, в прынцыпе, ў нармальнай дзяржаве былі б нармальнымі людзямі, разумееш? І то бок нам, паўтараюся, вот у нас Міністэрства обороны 65 тысяч, што мы ўсіх адразу выганяем, а каго набіраем? Дзе мы іх возьмем? Міністэрства обороны – это падрыхтоўка, это 5 лет курсант. Это выдаткі на тое, каб яго з курсанта зрабіць афіцэра, даць яму адукацыю. Пасля этого ён ідзе служыць. То бок вот так вот не бярэцца, не мяняецца. Вот это хоть знеслі, а дзе ты новых набярэш? Да, ёсць, напрыклад, той же грузінскі досвед, можна зрабіць рэкруцінговае бюро, якое па свеце будзе нам шукаць, але ж это самае. Ну вот як у Грузію той же. Калі яны набралі, скажем так, у паліцыю яны там кагосьці набралі, по-моему, з Брытаніі, нават з Аўстраліі нехта быў, то, напрыклад, ва Ўкраіне такі досвед не пайшоў. А Украіна больш блізкая да нас па менталітэту, чым Грузія. Я агулам шчыра, вот Мішку Саакашвілі, яму, канешне, яму помнік по-свойму ўжо трэба паставіць, таму што Грузія, здавалася, пры Савецкім Саюзе, это як бы так сімвал карупцыі, што грузіны заўсёды хабар бралі, хабар давалі. І калі Саакашвілі умудрыўся, калі ён навесці парадак там у гэтым плане, слухайте, это вялікая пашана чалавеку, да. Так вот, таким же шляхам у нас трэба ісці. Рабіць закон пра дзяржаўнаслужбоўцаў, рабіць закон пра паліцыю, праводзіць атэстацыю, а не вот так вот оптам усіх разганяць. Таму што мы паўтараем, мы не завязем з іншай планеты. Няма планеты Літвінія пакуль што. Але ты згодны з тым, што кожнага з лупай трэба будзе разгледзець? Безумоўна, я тым больш разумею рэальна вот тыя хлопцы, якія на сённяшні дзень сядзяць. Ладно, калі там хто там хаця б эту шапку радыёрэлейную паліў, а тыя, хто проста нейкі лайк паставіў, і яны сядзяць па 4 гадоў. Читаю, жанчына, якая з Гомельскай вобласці, настаўніца, якая зняла відэо, як руская тэхніка ідзе, калі 4 гады за это далі турмы. Я разумею, што это людзі не даруюць вот тым, хто з імі за это зрабіў. Але ж это мусіць быць усё вот канкрэтна, мэтава, адрасна. На все воля Божая. Сергею, напрыканцы хочу спытацца у цябе датычна сцэнароў развіцця падзей у Беларусі. Што можа нас чакаць рэалістычна, як ты думаеш, улетку, увосень? Мне здаецца, вельмі небяспечныя для нас перыяды. Перыяд небяспечны, таму што Расія падрыхтавалася да транзіта ўлады, да. Все разумеюць, што тушкі Лукашэнкі засталося не так багата часу бегаць. Все да гэтай рыхтуюцца. І паўтаруся, і Карпенковы, і генерал НКВД, як ён у форме там НКВД, это саме разгулюваў, калі яшчэ быў у міністэрстве, да? То бок усе рэальна рыхтуюцца, яны разумеюць, што будзе рэальны перадзел. КДБ падрыхтавалася да прыватызацыі. Хто пра гэты народ агулам, хто пра гэты народ думае? Вот у чым пытанне. Кожны думае, як урваць свой кавалак, а хто думае пра гэты народ? І разумееш, вот той прыклад от тых людзей, якіх ты прыводзіў, якія рвуцца ў Координацыйную раду, там такія ж. Ім, у прынцыпе, глыбока напляваць на это беларускі народ. Яны думаюць пра сябе, як яны выглядаюць на фоне беларускай рэвалюцыі. Ім не важна это беларуская рэвалюцыя, ім важна, як яны выглядаюць на гэтым фоне, разумееш? Хаця, да, я паўтару твае словы, да, што сярод гэтых хлопцаў, это самыя, якія на фронте былі, магчыма, сярод іх, як бы так, знойдуцца, як бы так, якраз выбары ў Координацыйную раду высветліць новых патэнцыйных нейкіх цікавых лідараў, да, цалкам верагодна. А ўсё астатняе, асабліва са сферы НДА, даруйце, это якраз, я не памятаю, каму приписывают эту фразу про то, что извозчиков и проституток при смене власти можно не менять. Так вот, сфера НДА это якраз отсюль. Вот их можно не менять, да. И они про любой ўладзе будуць дзяліць грошы, закапываць грошы. Сергей, ты бачыш увогуле варыянты, што не лукашэнкаўцы там перадзел устрояць у Беларусі і нічога не памяняецца, і каты Лукашэнкі далей там будуць весці рэй, а што дэмакратыя усталюецца, іх проста ветрам здзьме?
Я не веру в то, что их ветром здьме, я веру в то, что белорусы все ж таки знайдуть у собі потенціал, у тим ліку білоруси, які на сьогоднішній день носять погони на плечах. А все ж таки є серед їх ті, для кого Беларусь це не пустопорожній гук. І я все-таки веру, да, що коли якби відкриється окно магчимостей, то нам тоді треба бути усім готовими до этого. Вот у це я веру. Ты ведаеш, вядуцца размовы, праекты там беларускага вызвольнага войска. Розныя сцэнары могуць адбыцца. Я спадзяюся, што ў Бога на Беларусь асаблівыя планы і пэўныя сцэнары мы не можам разгледзець. І ведаеш, на што разлічваюць увогуле вот так вот. Ну, патэнцыял жа все-таки ты не збярэш тут 30-тысячнае кампетэнтнае вызвольнае войска, што сённяшнія вайскоўцы ў Беларусі падтрымаюць гэтую ідэю і змогуць сябе праявіць, і тады іх, можа быць, і з лупай не трэба будзе разглядаць, і, можа быць, вот такім чынам это все разруліцца. У цэлым, канешне, сітуацыя непростая, але і самыя непростыя сітуацыі у патрэбны гістарычны момант выліваюцца все-таки ў нешта канструктыўнае. Отож, для того, каб не подвергнуться такой иллюстрации, вот з імі трэба будзе выходзіць на контакты, гаварыць, што родныя, мы з вами беларусы, што вы, што мы, і нам разам будаваць эту краіну. Вот при такім раскладзе, да, ну, багата каму што спішыцца, да. Ну, а відавочныя маньякі, я думаю, дадуць дзёру, і праблемы з імі, скажам так, не будзе. Чамадан, вакзал, Расія, да? Традыцыйна. Нам на сённяшні дзень сапраўды трэба шукаць людзей, якія здольныя мысліць як дзяржаўнікі. Вот нам такім трэба сабрацца і, скажем так, узяць адказнасць за лёс сваёй краіны ў свае рукі. Не допускать вот этих вот ветрогонов с вентиляторами, яким все равно, что это огучивать. Ну. А менавіта вот те, кто, скажем так, кто и 30 гадоў тому разумел, что такое Беларусь, что это их родима, разумеете? Шановны глядач, калі ласка, просім вас пакідаць каментары, што вы думаеце пра нашу размову, пра сцэнары развіцця падзей у Беларусі. Да сустрэчы.